Канцэрт «Вясна ў Купалаўскім» стаў ужо традыцыйным для ансамбля «Харошкі», які імкнецца да аднаўлення і мастацкай інтэрпрэтацыі беларускіх народных звычаяў і абрадаў. Сёлетняя ж праграма ўключыла ў сябе тыя лірычныя кампазіцыі і дынамічныя танцавальныя нумары, у цэнтры якіх цеплыня і прыбуджэнне прыроды, а таксама прыгажосць беларускіх дзяўчат. Мы на самом деле хотели продемонстрировать наши лучшие номера и еще также внести пару новых композиций. Именно весеннюю программу, так как все мы ждем тепла, радости и, наконец, уже наступление весеннего и летнего периода, и поэтому хотим уже своей программой как-то ускорить данный процесс. Канцэрт складаецца з двух аддзяленняў. У першым былі прадстаўлены нумары з прэм'ернай праграмы гэтага года «Масленка», якая высабляе пераход ад зімовай пары да цёплых дзён. Сустрэча, бывая зіма, дзед і баба, залоўкі на пасядзелкі. Пастаноўкі, якія аднавілі вясковыя вячоркі, святкаванні і гулянні. Праз энергічныя харэаграфічныя элементы, касцюмы, народныя песні ў арыгінальных аранжыроўках яны адлюстравалі багацце творчай скарбніцы беларусаў. Моя задача состояла в том, чтобы мы могли привлечь не только взрослую аудиторию, но и детскую. Масленица вообще такой потрясающий праздник, он такой языческо-христианско-народный, потому что там столько много сплелось традиций, как таких религиозных христианских, так и языческих очень много. И в принципе это такой, я бы даже сказала, больше праздник, когда взрослые могут себя почувствовать детьми, а не праздник, который насыщен разными народными играми, гуляниями. Другое аддзяленне канцэрта праз нумары заснавальніцы калектыву Валянціны Хаявой і яго мастацкага кіраўніка Ірыны Грушовай раскрыла яркі вобраз вясны і яе ўплыў на жыццё і быт беларускага народа.